Актуальныя пытанні сасудзістай хірургіі меркавалі вядучыя спецыялісты рэгіёну на абласной навукова-практычнай канферэнцыі. Пляцоўкай для яе правядзення традыцыйна выступіла клініка Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Новыя падыходы ўрачы прымяняюць і ў медыцынскай практыцы, і ў абмене вопытам. Падчас канферэнцыі хірургі маглі онлайн сачыць за ходам аперацыі на венах. Першай патрапіла ў аперацыйную наша здымачная група, якія найноўшыя тэхналогіі прымяняюць віцебскія флеболагі, пра што размаўляюць хірург і пацыент, калі ідзе аперацыя. І чаму ў той жа дзень пацыент ідзе дадому, ведае Юлія Локцева. Аперацыя па лячэнні варыкознага пашырэння вен ідзе пад мясцовай анестэзіяй. Пацыент у свядомасці размаўляе з хірургам і нават пытаецца пра ход аперацыі. Усе дзеянні хірургі кантралююць з дапамогай ультрагукавога сканіравання. Праца ідзе з ювелірнай дакладнасцю. Праз маленькі пракол у вену заводзіцца тонкі, як іголка, инструмент. Ён дазваляе прымяняць розныя методыкі пазбаўлення ад пашыранай вены. Пасля такой аперацыі не застанецца бачных слядоў, а праз некалькі гадзін пацыент ідзе дадому. Мастер-класс – это внедрение новых технологий в лечении хронических заболеваний вен с использованием малоинвазивных технологий, что позволит в последующем это внедрить в учреждениях здравоохранения города Витебска, а также в некоторых районах. Обмен перадовым опытом с коллегами, поширение профессионализму хирургов городских, районных больниц и поликлиник – головная мета конференции. Специалисты обмерковали пытания диагностики, особливости лечения и организацию допомоги пациентам с сосудистой патологией в области. И на свои очи убачили, как проходит сучасная операция. Там, где совмещена и теория, и практика, все эти мероприятия вызывают огромный интерес у практических врачей. Сосудистая хирургия в Витебской области активно развивается, и зараз яе ўзровень не саступае еўрапейскаму. Амаль усе сучасныя тэхналогіі лячэння даступныя жыхарам рэгіёну. Да витебских хирургов звяртаюцца нават пациенты з краін суседзяў. Это использование различных методов лазерного воздействия на вены нижних конечностей, операции с использованием лазера, значит, это высокочастотная абляция вен нижних конечностей, это эмболические различные методы склерозирования вен сосудов нижних конечностей, что позволяет избежать больших обширных операций, которые раньше выполнялись у этих пациентов, да, минимизировать само хирургическое вмешательство, саму хирургическую травму и получить гораздо лучшие результаты. Лячэнне захворванняў сасудаў – актуальнае пытанне для сучаснай медыцыны. Паталогіі сустракаюцца як у жанчын, так і ў мужчын. Колькасць пацыентаў год ад году, на жаль, не скарачаецца. Здесь два раздела. Один раздел касается артериальной патологии. Это в основном страдают мужчины после 50 лет. Второй раздел – это венозная патология. Страдают больше женщины. И если во втором разделе, так сказать, драматических ситуаций практически не бывает, то в артериальной системе, конечно, если запустить это заболевание, то оно может привести к инвалидизации, к ампутации. Организаторами конференции стали областное отделение Ассоциации хирургов Республики Беларусь, Управление оховы здоровья облвыканкама и Витебский дзяржаўны медицинский университет. Онлайн-трансляцию з операцыйнага пакоя ажыццявіла наша здымачная група. Юлия Локцева, Дмитрий Котов, Олег Черняк. Новины Витебск.